на карысць краіне. Развитые и разумные. Вялікія змены. Совок у головах. І цікава, што людзі думаюць, што людзі хочуць. И Google вам у допомогу. Людзі мусяць вырашаць. Здароўкі, вы слухаеце падкаст Цэнтра новых ідэй пра тое, як жывуць беларускія рэгіёны і што ім або нам з імі рабіць. Чым жыве не сталіца, якія ў іх праблемы і ў чым яны, наадварот, крутыя. Пра ўсё гэта мы заўжды размаўляем з экспертамі і нашымі рэгіянальнымі лідарамі. Падкаст для вас вядзе Яўген Меркіс. Паехалі! Белыя, чырвоныя, зялёныя, усходнія ды заходнія, тутэйшыя ды неверагодныя. Беларусы такія розныя. А што пра беларусаў і стан нашага грамадства сёння кажуць навукоўцы? Пра гэта мы пагамонім са старэйшым аналітыкам Цэнтра новых ідэй Геннадзем Коршунавым. Спадар Геннадзь, вядома ж, беларусы моцна змяніліся пасля леташніх падзей, і шмат хвалебных эпітэтаў нам даставалася за самаарганізацыю, негвалтоўныя метады, любоў да чысціні ды парадку, ды шмат чаго яшчэ. З іншага боку, зараз грамадства відавочна знаходзіцца ў стане гэткай дэпрэсіі, азлаблёнасці ды напружання. І ад былога аптымізму ды агменьчыка ў вачах, які мы займелі ў постжнівеньскі перыяд, вось няма і сляда. Дык якія мы цяпер і ў які бок змяняемся? Такое важкае і цікавае пытанне, зразумела. Дастаткова абгрунтавана мы зможам на яго адказаць толькі калі пройдзе нейкі час, зразумела, таму што калі знаходзімся, што называецца, у працэсе, так, можна казаць толькі ў такім варыянце гіпотэзаў, на якія спраўдзяцца ці не спраўдзяцца, гэта ўжо пакажа час. Але відавочна што? Відавочна тое, што адбыліся вялікія змены. Тое, што можна назваць пэўнай рэвалюцыяй, калі грамадства перайшло на новы ўзровень развіцця. Змянілася радыкальна і кардынальна. Зразумела, што гэты пераход, ён не праходзіць імгненна і для ўсіх адразу. Напрыклад, той же самы Карл Маркс сказаў, што у любым грамадстве ёсць асноўныя класы і ёсць неасноўныя. Неасноўныя — гэта тыя, якія або апярэджваюць свой час, або, наадварот, вельмі моцна адстаюць. То бок, вядучую ролю заўсёды грае частка грамадства. І вось зараз можна казаць, што вось гэта вядучая роля ўсё больш пераходзіць да той часткі, якая натуральна адмаўляецца ад патэрналізму, то бок перастае чакаць чагосьці ад дзяржавы і ўсё больш пачынае разлічваць на сябе. Але гэта вось тое, што з боку грамадства. Але з боку дзяржавы мы бачым устаноўку на гвалтоўнае супрацьстаянне вось гэтай часткай грамадства. І цалкам зразумела, што вось праз гэта і выходзіць адбываюцца тыя феномены, якія вы назвалі дэпрэсіяй, хаця я б такія моцныя словы, пэўна, не ўжываў. Але тое, што супрацьстаянне ёсць паміж грамадствам і ўладай, гэта мы назіраем рэальна кожны дзень праз тыя рэпрэсіі, якія адбываюцца па ўсёй краіне. Ці ёсць нейкая яшчэ розніца паміж беларусамі 2020 ды 2021 года? Куды падзеліся тыя ж навыкі самаарганізацыі? Нікуды не падзеліся. Глядзіце, яны ж засталіся. Іншая справа, што ў 2020 годзе ўсё гэта было на паверхні, так? Усё гэта было на вуліцах. Усё гэта было відавочна вось у фармаце карцінкі. І гэта тое, што можна было б назваць выбудовай новай сацыяльнасці, выбудовай на паўсядзённым узроўні. Тое, што з навуковага пункту гледжання можна было б назваць фарміраваннем гарызантальнай сацыяльнасці, калі людзі шмат чаго рабілі самі, без усялякіх арганізацый, без усялякіх там пасярэднікаў, без лідараў фактычна, рабілі самі. А зараз адбываецца што? А зараз адбываецца тое, што дзяржава вынішчае усе вось такія кропкі, пункты, любыя праявы вось гэтага сацыяльнага, калі людзі нешта робяць самі. Усё мусіць быць толькі афіцыйна, толькі пад паперку, і гэта можа збіваць крыху з панталыку, і можа падавацца, што нічога няма. Але вось як мы бачым, не тое, каб усё ёсць, так? Зразумела, што многа чаго таго, што было ў 2020 годзе, па-ранейшаму рабіць нельга. Але працэсы ідуць, так? Людзі ўсё роўна адзін аднаму дапамагаюць, людзі пішуць лісты палізняволеным, людзі нейкім чынам выбудоўваюць і паўсядзённасць сваю, і нейкія практыкі лічбавыя выкарыстоўваюць для таго, каб нешта рабіць на карысць краіне.
Гэта мы бачым і з боку беларусаў замежжа, гэта мы бачым з боку нейкіх альтэрнатыўных рухаў унутры краіны. Таму нельга казаць, што тое, што зараз грамадства закатвае пад асфальт, цалкам яго забівае. Все роўна працэсы ідуць. Шмат каго ў нашай краіне летась аб'яднала жаданне палітычных пераменаў. А пры свабодзе выражэння сваіх палітычных сімпатый, вось у які бок беларусы будуць больш хіліцца? Судзячы па сённяшнім стане грамадства, якім можа быць расклад будучых палітычных партый, напрыклад? Я вельмі сумняюся, што зараз можа нехта такі прагноз зрабіць, таму што незразумела, якія ўвогуле партыі будуць. Можна спекуляваць пра больш правыя партыі, больш левыя, больш цэнтрысцкія, але я б не ўзяўся. Таму што, як паказвае практыка, у кожнай краіне вось спектр партый, ён такі даволі свой. Людзі разумеюць пад кансерватызмам ці лібералізмам, а вот такія шырокія паняткі у кожнай краіне маюць свой змест. Таму як мы выбудуем вось гэта вось у Беларусі, я б не ўзяўся пра гэта казаць. Добра, пачакаем ды паглядзім, як яно будзе. А вось калі пра знешнюю палітыку казаць? Беларусам часта прапаноўваюць умоўна выбіраць паміж захадам ды Расіяй, але шмат хто традыцыйна выказваецца таксама і за нейтралітэт. Але наколькі вось, напрыклад, гэтая прага нейтралітэту, яна насамрэч асэнсаваны выбар? Можа, гэта проста нейкая наіўнасць, калі людзі не асэнсоўваюць, што выбар ім рана ці позна давядзецца зрабіць. І яны проста не прызвычаеныя да таго, каб рабіць хоць нейкі выбар. Таксама добрае пытанне, і наўрад ці хто... Я б казаў, што гэта хутчэй за ўсё спекуляцыя, калі нехта будзе на 100% упэўнены, што гэта такі свядомы выбар, ці наадварот, што гэта такая несаспеласць грамадзянская. Пэўна, будзе і такі складнік, і такі. Але вось тое, што беларусы часцяком адмаўляюцца рабіць геапалітычны выбар, калі ў іх ёсць такая магчымасць. Гэта ж феномен не толькі 2020 года. Это мы назіралі фактычна і 5, і мне падаецца, і 10 гадоў назад. Самым натуральным чынам людзі, беларусы, хочуць жыць у такім, я б казаў, пункту у кропцы раўнавагі. Калі не быць ворагам ні таму, хто з усходу, ні таму, хто з захаду. Мне падаецца, што гэта даволі такая прагматычная, рацыянальная пазіцыя. Калі заўсёды больш выгодаў таго чалавека, які сам выбудоўвае эфектыўныя адносіны, такія, якія выгодныя і тым, і другім, з усімі сваімі суседзямі. Таму я б схіляўся хутчэй да таго пункту гледжання, што гэта больш прагматычна ўзважлівая пазіцыя, ніж такая грамадзянская несаспеласць. Наш падкаст, вядома ж, пра рэгіёны. Зразумела, што гэты год і жыхары вялікіх гарадоў, і насельнікі вёсак ды мястэчкаў моцна змяніліся. Але наколькі ў нас вялікая розніца паміж імі? І ці ёсць наогул нейкая беларуская асаблівасць? Ці ў нас, як і паўсюль ва ўсім свеце, калі горад, умоўна кажучы, раўно развіты і разумны, а вёска заўжды адсталая ў сваіх поглядах? Казаць пра разумнае і адсталае гэта цалкам не слушна, так? Таму што гэта проста крыху розныя тыпы сусвету, калі заўгодна, так? І урбанізацыя, вось як працэс росту гарадоў, яна вельмі добра паказвала, што на вёсцы, на зямлі, якая цябе корміць, і ў горадзе за станком, гэта сферы быцця, так? Яны розныя, і між імі ёсць такая каштоўнасная розніца і, безумоўная, практычная розніца. Але вось тут што трэба разумець, калі мы кажам пра Беларусь. Па-першае, вось дадзеныя апошняя перапісу паказалі, што колькасць жыхароў вёскі скарачаецца, вельмі так шпарка скарачаецца. Зараз узровень урбанізацыі Беларусі складае там пад 80%. Это один з самых высокіх паказнікаў урбанізацыі ва ўсходняй Еўропе. Ва ўсходняй Еўропе, падаецца, ці не самы высокі. І адзін з самых высокіх у Еўропе агулам. Гэта тое, што трэба ведаць з аднаго боку. З другога боку, вось у заходняй цывілізацыі розніца ці разрыў вось гэты паміж вёскай і горадам,
і ён так паступова скарачаецца і скарачаецца. Чаму? Таму што ўсё большая частка людзей, якія жывуць у вёсцы, яны проста пачынаюць працаваць на прадпрыемствах, якія хутчэй маюць такую гарадскую спецыфіку, так? І менавіта праца, яна вызначае каштоўнасныя такія асаблівасці. З аднаго боку праца, з другога боку паўсядзённасць, скажем, домашняя, так? Таму што на вёсцы раней вось гэтыя пабытовыя рэчы, яны вельмі адрозніваліся, так? Таму што гэта і скаціну накармі, і гарод з аднаго боку, з іншага боку печку пратапі, дроваў прынясі, вады на запас і гэтак далей. Зараз мы бачым, што вось гэтыя пабытовыя рэчы на вёсцы могуць стаць такія ж самыя, як і у гарадской кватэры. Калі казаць, той же, напрыклад, інтэрнэт, фактычна зараз па афіцыйным дадзеным там, мне падаецца, калі не памыляюся, 82,5% насельніцтва карыстаюцца інтэрнэтам штодзённа. То бок значна больш, чым гарадское насельніцтва. І гэта толькі штодзённа. Я пра што? Пра тое, што умовы жыцця, умовы паўсядзённасці паміж вёскай і горадам, яны ўсё больш і больш становяцца падобнымі. Але што тут трэба разумець? Трэба яшчэ разумець тое, што сацыяльна-дэмаграфічныя характарыстыкі вёскі і горада, яны ўсё ж адрозніваюцца. То бок тут хутчэй розніца не паміж вёскай і горадам, а паміж узроўнем адукацыі, паміж узроўнем узроставымі групамі. Так, таму што зараз у Беларусі вёска, яна нашмат старэйшая, чым горад, і ў горадзе большы ўзровень адукацыі. І я б сказаў так, што гараджане старэйшага ўзросту і з больш нізкім узроўнем адукацыі, яны будуць вельмі падобныя на вяскоўцаў з такімі характарыстыкамі. Розніца палягае не паміж вёскай і горадам, а паміж людзьмі з розным узроўнем адукацыі і з розным узростам. А сацыёлагі фіксуюць нейкую розніцу паміж усходнімі рэгіёнамі ў Беларусі ды заходнімі? Кожная вобласць Беларусі, яна крыху адрозніваецца, так? Крыху такая асабістая. І невялікую розніцу знайсці можна. Але казаць аб такім разломе, так бы мовіць, аб прынцыповай розніцы паміж усходам ці захадам, паміж поўднем ці поўначчу Беларусі, не, так казаць, пэўна, нельга. А вось рэлігія, якую яна ролю зараз адыгрывае ў жыцці беларусаў? Таму што ў нас вось апошнім часам адбываюцца пэўныя наезды на тую ж каталіцкую царкву, і я перакананы, што вернікі ў нейкай там Польшчы ці Іспаніі гэтага рэжыму дакладна не даравалі. А беларусам атрымліваецца ўсё окей. Дык наколькі для нас гэта важна, ці кожны проста моліцца па-асобку? Калі наогул у нешта па-сапраўднаму верыць, канешне ж. Тут зразумела, што ёсць пэўная розніца паміж праваслаўнымі і каталікамі, паміж пратэстантамі і праваслаўнымі каталікамі. Але мне падаецца, што рэлігійная розніца не такая вялікая таксама, і гэта больш беларуская такая закваска, беларускі менталітэт. Так? Таму што, ось як показала практыка 2020 году, вялікай розніцы паміж паводзінамі каталікоў і праваслаўных, напрыклад, яна, пэўна, была, але вялікай розніцы не было. Мне падаецца, гэта, скажу, але каб прагучала неабразліва, проста спецыфіка ў тым, што вось гэтая, так бы званая, народная рэлігійнасць, яна вельмі моцная, і яна ўсё роўна збольшага, яна ўсё роўна язычніцкая. Яна ідзе, што называецца, ад сэрца, не ад інстытуцыяў, а ад сэрца. І гэта ў Беларусі вельмі моцная традыцыя. Яна ўвасабляецца, напрыклад, у тым, што дасюль людзі шануюць і крыніцы, і камяні, прошчы. Так? Напрыклад, для мяне было дзіўным, гэта адно з адкрыццёў, калі я вычытаў, што апошняя дзейная капішча язычніцкая ў Еўропе, ведаеце, дзе было? У Мінску. Яго разбурылі толькі на пачатку 20-го стагоддзя. Вось проста уцямце. Язычніцкая капішча, якое дзейнічала
Там быў жрец, так, да яго хадзілі людзі, і это амаль 1000 гадоў пасля прыняцця хрысціянства. Гэта ў Мінску было. Таму вось рэлігійнасць такая афіцыйная, інстытуцыянальная, яна, зразумела, ёсць, але яна не мае вызначаючай такой ролі. У звязку з гэтым прыгадваецца, што нас часта называюць, ды і мы самі сябе лічым вельмі талерантнай нацыяй, і не толькі ў рэлігійным плане, але і ў іншых пытаннях. Але прыгадваюцца шматлікія выпадкі, якія гэта і абвяргаюць. У нас здараліся канфлікты і на глебе той же самай сексуальнай арыентацыі. Да? Можна прыгадаць кейс Міхаіла Пішчэўскага, хлопца, якога моцна збілі, як лічыцца, за яго арыентацыю, і ў выніку ён памёр, на жаль. У нас часта бываюць наезды на іншых у публічным поле ад ультраправаслаўных, або тое ж зацятае супрацьстаянне да крыві па палітычных перакананнях, ды выпадкі неталерантнасці ў іншых сферах. Дык наколькі мы наогул талерантныя? Можа, гэта самападман? Глядзіце, ну вось тыя прыклады, якія вы прывялі, яны збольшага хутчэй выключэнні. Так? Другі момант, увогуле слова талерантны, калі мы карыстаемся нейкімі канцэптамі, яны часцяком нам не тое, што не памагаюць, яны засцілаюць погляд на рэчаіснасць. І таму, каб гэтага пазбягаць, лепей браць тыя словы. Калі мы хочам зразумець спецыфіку менталітэта нейкай краіны, нейкага народу, трэба глядзець на ягоныя словы. І таму я прапаную слова талерантны выкінуць. Яно насамрэч нічога у нас не адлюстроўвае. Ёсць шыкоўнае беларускае слова памяркоўны. Яго сэнс часцяком разумеюць не вельмі слушна вось праз гэтую самую талеранцыю. Але, вось глядзіце, шыкоўнае беларускае слова памяркоўны. Што яно значыць? Каб зразумець, што яно значыць, трэба паглядзець на само слово, паглядзець, адкуль яно выйшла, з чаго яно складаецца. Памяркоўны – гэта слово меркаваць. Меркаваць – гэта выпрацоўваць сваё асабістае стаўленне да чагосьці, так? Дык вось памяркоўны – гэта той, хто будзе дзейнічаць не адразу, не на эмоцыях, а той, хто возьме паузу, нешта там прыкіне ў галаве, параіцца з жонкай ці з сябрамі, пасля вырашыць нешта і будзе стаяць як упёрты на тым, што ён вырашыў. Вось гэта памяркоўнасць. І вось гэта, я лічу, асаблівасць беларускага мыслення, асаблівасць беларускага менталітэту. То бок я б не казаў пра талерантнасць як нейкую цярпімасць да іншага, цярпімасць да адрознага. Ёсць памяркоўнасць. І вось гэтая нашая. А калі казаць ужо пра адносіны да іншага, таксама спецыфіка ў тым, што беларусы збольшага яны прызвычайныя да таго, што іншыя могуць быць адрозныя. Ну, што, в прынцыпе, не выключае нейкіх эксцэсаў, зразумела. Але гісторыя Беларусі, што рэлігійная, што этнічная, яна дэманструе, што такіх вось вялікіх боек, пагромаў, тых же самых рэлігійных войнаў, іх у нас не было. Таксама даволі дзіўная рэч, это неяк Владимир Лобач, падаецца, в інтэрв'ю казаў, мне таксама вельмі ўразіла, што падчас рэлігійных войнаў, якія бушавалі у заходняй Европе, так? Падчас пераследаў за чарадзейства, вядзьмарства, калі там у заходняй Европе сотнямі, а то і тысячамі людзей спальвалі цягам аднаго дня, тыдня, у нас за 200 ці 300 гадоў па ўсёй тэрыторыі Беларусі, так, ось праз чарадзейства пакаралі, падаецца, ці то 30, то 40 чалавек усяго. Адчуйце розніцу, розніца на парадкі. І прычым іх пакаралі гэтых беларускіх чарадзеяў не за чарадзейства як такое, пра што і палілі ў Еўропе. Іх пакаралі не за само чарадзейства, як гэта мовіць, за тое зло, якія яны зрабілі гэтым чарадзействам. Так? Ці то за карову, напрыклад, якая там здохла, ці то за патраву пасеваў і так далей. То бок розніца у чым? У тым, што Еўропа карала адрозных, хай праз чарадзейства. А ў нас вось гэтая адрознасць чарадзейская,
Яна не была нават такая магутная рэч для сярэднявечча, так? Яна не была падставай для кары. Каралі за гвалт, за зло, прычыненае нейкім натуральным узроўнем. Таму я б пра талерантнасць як такую не размаўляў, а вось пра памяркоўнасць гэта слушна. Зразумела. Я вось на тэму вядзьмарскіх працэсаў на нашых абшарах прыгадаў яшчэ і даследаванні, якія піша беларускі гісторык Віталь Быль. Таму, калі вам, шаноўныя слухачы, цікава, то, як казалі нашыя продкі, Google вам у дапамогу. Шукайце ды чытайце. Гаспадар Геннадзь, калі працягваць тэму памяркоўнасці, то прыгадваецца яшчэ адзін стэрэатып. Пра нас кажуць, што мы гэткія умоўныя ўсходнія немцы. Ці наогул такія лагодныя ды разважлівыя скандынавы. Як вы да гэтага ставіцеся? Ну, гэта вось у працяг таго, што я казаў. Збольшага я б пагадзіўся, ну так, каб у доўгія спрэчкі, не тое, каб у спрэчкі, каб не распачынаць вялікую дыскусію. Просто глядзіце, калі казаць пра гістарычны характар народа, тут трэба глядзець, у якіх абставінах народжваюць, так? У Беларусі што мы маем? Мы маем не вельмі ўрадлівую глебу, мы маем даволі такі перарывісты абсяг існавання ў паўсядзённасці, калі рака, балота, лес, такое пярэстае ўсё, так? Невялічкія абшары, на якіх трэба замацоўвацца. Вось гэтыя абшары для выжывання яны патрабуюць шмат рэсурсаў, шмат часу, тое, што трэба ўкладацца, так? Таму што, напрыклад, не параўнаць урадлівасць глебы беларускай там з, напрыклад, малтаўскай, ці яшчэ дзе проста ўтыкні палку ў зямлю, так? Праз год у цябе ўжо будзе сад. У нас зямлю трэба паліць і крывёю і потам. З аднаго боку. То бок, вось гэта зямля, наша зямля, яна патрабуе вельмі адказнага стаўлення да сябе, так? Калі ты тут усталёўваешся, то ты разумееш, што нейкія вынікі будуць не сёння, не заўтра і не праз год. Бок трэба думаць нашмат часу наперад. З другога боку, ось я нешта такое казаў ўжо раней, беларусы заўсёды жылі побач з вельмі рознымі людзьмі. Побач не ў сэнсе краіны, а вось натуральна ў сэнсе вось твая хата стаіць, так? А побач будзе хата чалавека, які моліцца па-іншаму. З аднаго вось боку, ці злева, так? Справа будзе хата такога чалавека, які моліцца зусім па-свойму. Так, я кажу пра праваслаўных, каталікоў, пратэстантаў рознага чыну, пра іўдэяў, пра тых, хто маліўся Аллаху. Гэта ж вядомая рэч, калі у Беларусі, у мястэчку, можа на адной плошчы стаяць 2-3 храмы розных канфесіяў. І людзі не біліся паміж сабой, размаўлялі на розных мовах. І вось атрымоўваецца што? Атрымоўваецца, ты на зямлі, якая цябе корміць, ты павінен укласціць, мусіш укласціць у гэту зямлю от і до. Часцяком у тебе не хапае сілоў і можа не хапаць. Тады табе дапамогуць тыя, хто з тобой побач. Калі ты паводзіш сябе як адэкватны чалавек, як гаспадар, але і ты ім дапаможаш. Тут ужо не важна, на якой мове размаўляюць суседзі і ты з суседзьмі. Калі ў іх свята, ці у цябе свята. Таму што на іхняе свята ты прыйдзеш іх паздравіш, а ў цябе свята яны прыйдуць. У цябе бяда, так? Яны табе прыйдуць дапамогуць. У іх бяда. То бок розніца такая назіральная, яна не прынцыповая. Беларуская зямля вымагае сумеснай працы. І вось той, хто можа не істрыць, так? Не хутка рэагаваць на нешта, а памяркуе ці дапамагчы і дапаможа. Вось што у базісе, вось у чым розніца. Так глыбока я б не магу сказаць пра тых же самых немцаў ці скандынаваў, што ляжыць у аснове іхняга менталітэту. Але вось чым вызначаецца беларуская зямля і адкуль ідзе наша вось гэтая памяркоўнасць, я ў прынцыпе разумею. Нас, як і шматлікіх іншых жыхароў усходняй Еўропы, часта крытыкуюць за вось гэты самы савок у галовах. Усе гэтыя рудыменты кшталту не высоўвацца, не праяўляць ініцыятывы, быць як усе, чакаць, калі добры цар за цябе ўсё зробіць. З іншага боку, і вы ўжо адзначылі, што беларусы ў гэтым плане зараз змяняюцца і не ўсё так фатальна. Але мяне што цікавіць, як паскорыць гэты працэс, асабліва ў рэгіёнах, куды актуальныя веды
не так хутка даходзіць? Ды і ці задача гэта сацыёлага? Но асноўная мэта сацыёлага зразумела, гэта апісанне грамадства. І задача вылучыць нейкія такія асноўныя сэнсы, асноўныя тэмы. Але з іншага пункту гледжання, калі ты пачынаеш разумець, як нешта складзенае зараз, як яно змянялася, то можна так прыкінуць і як пры ўздзеянні якіх фактараў на гэтыя змены можна ўплываць. І адносна таго, што мы мусілі прабіць, каб працэсы ішлі хутчэй, мне падаецца, што тут нічога новага. Гэта інфармацыя, гэта адукацыя, гэта развіццё навыкаў самастойнага мыслення, крытычнага мыслення. І той чалавек, які навучаецца думаць, так, разважаць, ён пачынае меркаваць, дарэчы, і выпрацоўваць сваё меркаванне. Ён пачынае быць суб'ектам, ці, скажам, ад пачатку гаспадаром у сябе на усадьбе, у сваім доме. А калі ён гаспадар сам сабе, то ён фактычна праз гэта і праз пэўны час, даволі хутка, ён пачынае рабіцца і палітычным суб'ектам. І праз гэта, дарэчы, той же самы Савок, разбураючы гаспадаркі прыватныя, ператвараючы самастойных гаспадароў, якія самі вызначалі свой лёс сваёй сям'і, перш за ўсё праз прыватніцкую такую дзейнасць, ён і ператварыў людзей у падначаленых з грамадзянаў, падначаленых сваіх. Таму я бачу саме такі эфектыўны ход. Гэта адукацыя, гэта інфармацыя, гэта нарошчванне такіх якасцяў гаспадара свайго жыцця і грамадства і краіны цалкам. Пра нацыянальнае я яшчэ хацеў бы паразмаўляць, бо ў нас так неяк атрымалася, што ва ўмовах супрацьстаяння часткі грамадства з існым сёння палітычным рэжымам за доўгі час узнікла сітуацыя, што калі ты, напрыклад, супраць Лукашэнкі, то адразу беларускамоўны патрыёт і гэтак далей. Але мяне што цікавіць? Ці не будзе такога, што пры рэальнай свабодзе, пры новай уладзе важнасць беларускай мовы і нацыянальнага наратыву неяк упадзе, бо гэта не будзе больш важным элементам грамадска-палітычнага супраціву і рэальная колькасць носьбітаў будзе, напрыклад, падаць, а не пойдзе адразу ж угару, як зараз шмат каму уяўляецца. Цяжка сказаць так на 100%, як яно будзе. Але мне падаецца, што пытанне мовы, пытанне сімвалаў нацыянальных, так, пытанне гісторыі, яно цікавасць да гэтых пытанняў, яна і так раней паволі ішла наверх. Але 20-й год узрушыў грамадства і з гэтага пункту гледжання, і цікавасць да гэтых сімвалаў будзе расці. Тое, што зараз рэжым фактычна забараняе, разбурае гэтыя працэсы, яны хутчэй падштурхнуць яшчэ больш людзей да таго, каб як мінімум цікавіцца. Але тут зразумела, што вельмі важную ролю будзе адыгрываць тое, як сябе будуць паводзіць тыя ўлады, якія прыйдуць пасля Лукашэнкі. Я што маю на ўвазе? Любое гвалтоўнае насаджэнне чагосьці беларусам будучыню, яно будзе вызываць проста імгненнае супрацьстаянне. Тое, што мне бачыцца зараз, тое, калі я казаў пра рэвалюцыю, якая адбылася, гэта пераварот у свядомасці, калі беларусы пачалі вызначаць сябе як гаспадароў, як суб'ектаў. Гэта значыцца, што беларусы самі мусяць вырашаць. І той, хто будзе нешта навязваць, гвалтам, сілком цягнуць кудысьці, так, гэта будзе вызываць пратэст у той ці іншай форме. Ад яркага пратэста, такого выбуховага, да партызаншчыны і супрацьстаяння на паўсядзённым узроўні. Таму будзе вельмі шмат залежыць ад таго, якую тактоўную, паступовую стратэгію выберуць новай улады. Між тым, хочу што адметіць. Беларушчына пакрысе нарошчвала сваю моц пад вельмі вялікім ціскам апошнія гады. Так?
пры вялікім супрацьстаянні ўладаў. Фактычна пры мінімуме прадстаўленасці ў традыцыйных медыа, таму што на тэлебачанні, лічыце, увогуле гэтага не было. Газетаў афіцыйных фактычна таксама на мове не было. У інфармацыйнай прасторы беларушчыны было не вельмі шмат. А калі на афіцыйным узроўні хаця б палова інфармацыйнай прасторы будзе беларускамоўнай, а гэта будзе вельмі вялікі крок, і я думаю, мы пабачым, як хутка грамадства пачне прымаць мову значна бліжэй. Тое ж самае датычыцца ўсёй сферы быцця, так, пачынаючы ад школы, ад дзецкіх садкоў, так, тому што я ведаю, што знайсці беларускамоўны клас, напрыклад, я не кажу пра школу, нават хаця беларускамоўны клас, гэта цяжкасць, якую вельмі складана вырашыць. Вось. Таму я хутчэй аптымістычна гляджу на будучыню беларушчыны і беларускай мовы ў бліжэйшай перспектыве. У спробе заваяваць свабоду вялізная частка людзей не прыбягала, дзякуй Богу, да гвалтоўных метадаў у Беларусі. І гэта шмат каго здзіўляла і здзіўляе дагэтуль. Умоўна кажучы, часта казалі, што за той гвалт, які гэтак званыя сілавікі ўчынялі ў минулым годзе ў той жа Украіне, калі б гэта здарылася, то там бы людзі ўжо даўно ўсё разнеслі і змянілі ўладу. Вось тое, што беларусы былі такімі стрыманымі і мірнымі, гэта вынік нейкага агульнага кансэнсусу, ці гэта проста страх і баязлівасць. І ці чакаць тады нам росту гвалту ў будучыні, калі сітуацыя ў краіне па-ранейшаму не будзе вырашацца праз дыялог? Тое, што нейкія такія экспрэсіўныя праявы могуць быць, гэта выключыць цалкам немагчыма, зразумела. Тое, што ідзе такая эскалацыя, улады самі не разумеюць, да чаго яны часам штурхаюць народ. Але тое, што пратэст быў цалкам мірным, я бачу тут не толькі праяву менталітэту, памяркоўнасці беларускай. Я хутчэй бачу вялікі ўзровень грамадзянскай свядомасці. Калі улады фактычна разбурылі сацыяльную дамову, па якой яны мусілі забяспечваць і дабрабыт людзей, і бяспеку, а фактычна кінулі грамадства падчас ковіду і фактычна выйшлі на чысты гвалт леташнім летам. Людзі адказалі не супрацьстаяннем, не зваліліся вось у гэту варонку гвалту, куды, мне падаецца, улады зацягвалі наўмысна. А людзі паказалі годнасць сваю, паказалі тое, што яны могуць быць значна вышэй, яны могуць быць грамадзянамі. І гэта вельмі вялікая рэч. І, разумееце, калі б пачаўся гвалт, калі б там, напрыклад, захапілі там нейкія будынкі, спалілі, некалькі рэвалюцыяў, некалькі цыклаў было шмат дзе на постсавецкай прасторы, так, не толькі ва Ўкраіне. І што, вельмі так добранька нешта змянілася? Не. Мы бачым, што змены ідуць, але яны па кругу ідуць. Мне падаецца, што вось той мірны пратэст, які працягваецца, ён выбудоўвае прыступкі да значна больш важных рэчаў, для інстытуцыйных зменаў, для каштоўнасных зменаў, таму што без іх будзе проста змена ўлады, не пераўсталяванне, не новая ўлада. Фактычна сістэма кіроўная, яна застанецца. Проста памяняецца першая персона і ўсё. А сістэма як функцыянавала, так і будзе функцыянаваць. У нашым выпадку, як мне падаецца, мы зрабілі ўсё, каб дэканструяваць, разбурыць менавіта вось тую сістэму уладную, якая была. Пабачылі, хто чаго варты. Іншая справа, што за гэта мы вымушаны расплочвацца часам, жыццямі людзей, натуральна канкрэтных чалавекаў, якія зараз ці забітыя, ці сядзяць за кратамі. Спадар Геннадзь, вы, як прафесіянал, у свой час паспелі папрацаваць і ў Інстытуце эканомікі, і ў Цэнтры сістэмнага аналізу, і ў БДУ.
апошнім часам былі вядомыя яшчэ і як дырэктар інстытуту сацыялогіі Нацыянальнай акадэміі навук у 18-20 гады. І вось у мяне ў сувязі з гэтым яшчэ адно пытанне: чым тады наогул займаўся і займаецца інстытут сацыялогіі Акадэміі навук? У краіне, дзе сацыялогія як такая наогул непажаданая навука і занятак, дзе незалежныя службы пераследаваліся ды забараняліся, дзе меркаванне насельніцтва не надта любяць вывучаць і чуць. Якая роля тады ў інстытута? Гэта навуковыя даследаванні ў стол былі? Ці гэта ўнутраны барометр для рэжыма з неўпрыгожанымі, непрычэсанымі рэальнымі дадзенымі, якія ім даводзілася неяк атрымліваць і ім давяраць? Ну, глядзіце, перш за ўсё, інстытут сацыялогіі гэта акадэмічная установа. Ён займаецца больш фундаментальнымі даследаваннямі. І інфармацыя, якую інстытут атрымоўвае, яна перш за ўсё ідзе ў навуковыя выданні, у артыкулы, монаграфіі, дысертацыі. Але зразумела, што ёсць і нейкія практычныя такія выклады. Таму былі кантакты, я так мяркую, што яны засталіся і з медыкамі, і з эканамістамі, і з дэмографамі, і так далей, і так далей, і так далей. Зразумела, частка інфармацыі ішла і, так бы мовіць, на ўладныя паверхі, але я не ўпэўнены, што ось той інфармацыі надавалася належная ўвага. Насамрэч, як бы гэта, я ўжо дзесьці гэта казаў, як бы гэта парадаксальна не гучала, уладзе апошнія гады ёй проста не цікава грамадства. Не цікава, што людзі думаюць, не цікава, што людзі хочуць. Зусім не важна, як грамадства развіваецца. Улада сама вырашае абсалютна без нейкага аналізу, без рэфлексіі, што ёй рабіць. Грамадства ёй проста не цікавіць. Тады адкажыце, як вы лічыце, якія рэформы у Беларусі ў гэтым пытанні патрэбныя, вось, каб сацыялогія лепш запрацавала? Проста можа даць свабоду ўсім інстытутам ды арганізацыям, і рынак сам усё адрэгулюе, моўна кажучы? І як прывучыць улады арыентавацца на даследаванні сацыёлагаў? Ну, я б глядзеў крыху з іншага боку. Як мне падаецца, увогуле мы мусім выбудаваць дзяржаву, дзе яна не будзе вырашаць, каму што рабіць. Гэта не яе справа. Людзі мусяць вырашаць. Там рынак гэта будзе, ці гэта карпаратыўныя нейкія рэчы, ці яшчэ што. Але, у нас настолькі зашмат дзяржавы і ў жыцці, і ў нашых галавах, што будзе патрэбен час, каб нам з гэтага пазбавіцца. Вось гэта якраз такі і да пытання, што было б, калі б пабеда была ў 20-м. Фактычна, нічога б не змянілася. Мы б усё меркавалі аб тым, што дзяржава мусіла зрабіць, ці не зрабіць, як нам дзяржаве супрацьстаяць. Зараз мы мусім пераходзіць да іншага спосабу мыслення. Мы зараз мусім выбудоўваць дзяржаву. Так, рэжым ёсць. Ніхто не мы яго бачым. Так? Але мы зараз мусім выпрацоўваць новыя мадэлі паводзінаў, новыя камунікацыйныя мадэлі, новае тое, што пасля стане інстытутамі. І зараз вось такіх вось мадэляў шмат. Так? Пачынаючы ад платформаў салідарнасці і заканчваючы тымі ж самымі арганізацыйнымі, камунікацыйнымі структурамі, якія вырастаюць у пад'ездах, у дамах, у раёнах, рэгіёнах. Вось тут трэба працаваць, і адтуль вырасце новыя інстытуцыі, новыя дзяржавы. Не мусіць дзяржава вызначаць, каму што як рабіць. Гэта мы самі мусім дамаўляцца, самі мусім вырашаць. Вось на такой файнай ноце мы сканчаем сённяшні выпуск падкаста «Глыбінны народ». Усім тым, хто хацеў бы болей ведаць пра беларускае грамадства, магу адразу зрабіць маленькі анонс. У нас у кастрычніку запланавана чарговая онлайн-канферэнцыя Цэнтра новых ідэй пра будучыню Беларусі «Reshape». І 12 кастрычніка адбудзецца менавіта выступ спадара Геннадзя Коршунова. Таму далучайцеся, задавайце свае пытанні. Ну а нам у падкаст пакідайце свае водгукі, пішыце на мэйл Цэнтра новых ідэй, пішыце ў сацыяльных сетках і, канешне ж, не забывайцеся на рэгіёны родныя, каб зусім не ўмёрлі.
Нагадваю нашым слухачам, што ўсе выпускі нашых падкастаў вы заўжды можаце знайсці ў iTunes, Google, SoundCloud, Spotify ды Яндекс.Музыцы. Всяго найлепшага. Трымаемся, працуем і дзяўбем